У Беларусі пачаўся працэс вылучэння кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу. Вылучаць кандыдатаў могуць палітычныя партыі, працоўныя калектывы і грамадзяне. Каб сабраць подпісы грамадзян, патэнцыяльны кандыдат альбо яго прадстаўнік павінны звярнуцца ў адпаведную акруговую выбарчую камісію для рэгістрацыі ініцыятыўнай групы, у якой павінна быць не менш за 10 чалавек. Па аператыўных дадзеных у Гомельскай вобласці такія заявы паспелі падаць 27 чалавек. Акруговыя выбаркамы рэгіструюць ініцыятыўныя групы і выдаюць іх членам пасведчанні і падпісныя лісты. Пасля гэтага групы пачынаюць збіраць подпісы. За прамежутак времени ад 3 июля па 1 августа включительно данным гражданам неабходима сабраць не менее 1000 подпісей избирателей, проживающих в данном округе.